зрабілі яе кансэнсусам. Так што ніякага сумневу ў тым, што мы ўсе разам гэтага хацелі, няма. Саюз распаўся без нас. Даволі даўно перад намі, пасля жнівеньскага путчу. Але тое, што пагроза югаслаўскага варыянту распаду была, гэта факт. Взяли на себя инициативу с конституционно предоставленными нами правами. Мы подписали соглашение о том, что мы учреждаем содружество 3 независимых государств: России, Украины и Беларуси.